Прывітанне! Я Саша Бабкова і гэта рубрыка «Мова з дома», у якой мы тлумачым распаўсюджаныя памылкі ў беларускай мове і вучымся размаўляць правільна. У двух, у дзвюх. У беларускай мове лічэбнік «два» мае дзве формы. Мае значэнне істоты якога полу сустрэліся. Два ва ўсіх склонах захоўваецца цвёрдая форма. Двух, двум, двума, пры двух, таксама абодва, пра асобаў мужчынскага полу або істотаў ніякага роду. Два хлопчукі, два ягняткі. Дзве – мяккая форма ва ўсіх склонах дзвюх, дзвюм, дзвюма, пры дзвюх, таксама абедзве, толькі пра асобаў жаночага полу або з'явы жаночага роду. Дзве школьніцы, дзве маланкі. Калі ж у выказванні сустрэліся асобы розных палоў, то ўжываецца лічэбнік «двое-абое». Абое прыйшлі на заняткі – і Васіль, і Ганна. Параўнаем. Нік і Майк – два студэнты. Бася і Васіліна абедзве п'юць каву. Калі мы не ведаем, пра каго дакладна ідзецца ў тэксце, але ёсць назоўнік з пэўным родам, то ўжываем лічэбнік адпаведна або зыходзім з кантэксту. Для задання патрэбныя два супрацоўнікі. Дзве асобы жылі ў адным чалавеку. Настаўніца запрасіла абаіх бацькоў.